вернасць нашаму каталіцкаму касцёлу да канца. Менавіта таму падчас гэтай святой імшы я хочу маліцца ў першую чаргу за нашу краіну, за нашу Беларусь, каб яна заўсёды была краінай супакою, міру, добразычлівасці. Маліцца аб новыя святыя пакліканні да святарскага і манаскага жыцця, каб праз наступны юбілей 35-годдзя было каму і з кім яго адзначаць. А таксама памаліцца за нашу моладзь, асабліва каталіцкую моладзь, каб была адважнай і мужнай, заўсёды і ўсюды вызнаваць сваю веру. Далучайце таксама і вашы інтэнцыі, з якімі вы прыйшлі сёння да Маці Божай. І я прашу добрага Бога праз рукі Маці, калі на гэта ёсць воля нашага збаўцы Езуса Хрыста, адказаць на вашыя просьбы. Распачнём эўхарыстычную ахвяру ад знака Святога Крыжа. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Супакой вам.
Купаюся у Агурі, шукаючи гонору і воєнної слави. Франтишек, про тебе хутка доведаются усе. Ты станешь великим и знакомитым рыцарем. Ты вернешься с перемогой и славой. Так, мое сердце прагне подзвигом. Я мару про славу, перемоги и великий гонор. Але Бог рихтував для його інший шлях. Шлях любові і святості. У сні я бачу судовний палац. Якби засиротилися. Утолівши, укрили свої дзюбки, яны ніби услуховувалися у той песні, яка доносилася з кляшторної кельні. Гэта браты святого Францішка співали у гонор свого створця, а їхні голоси узносилися угору, понад мурами, ударалися об короны дрэў і адбіваліся ад іх рэхам, узносячыся ў неба штораз вышэй. Сярод цішыні зрастаючага дня спеў іх гучаў моцна, радасна, трыумфальна. Аднак гэта не была звычайная песня. Сёння яны спявалі пры ложку Францішка, які канаў. Гэта незвычайная песня. Францішкавы гімн да сястры смерці, якая праз некалькі хвілін павінна была вызваліць з зямных путаў душу іх любімага айца. Будь благословлены, Пане, за сестру нашу цялесную смерць, якой не пазбегне ніводзін жывы чалавек. Гора тым, хто памірае ў стане смяротнага граху. Шчаслівыя, хто выконвае Тваю волю. Бо двойчы смерць ім не можа нашкодзіць. Per solo morte
Маем великую ласку тримать реликвии святого Францишка. Ці віриш, що святий Францишек є серед нас у реліквіях. А увесь час є хлопці і дівчати, які хочуть його наслідувати. 800 год нешта актуальна, мода проходить, тренди проходять, а любов ніколи не постареє, ніколи не стане немодною. Тому прославим Бога за дар так великого святого, так простого, убогого, а як за сучасного нам сьогодні. Попросим, щоб Отець наш благословив реліквії. Пан з вами. Нехай благословляє вас усемогутний Бог, Отець і Син, і Дух Святий, і йдіть у супокої Христа.